Вітаю спадарства. Рэформы ў палку імя Кастуся Каліноўскага працягваюцца. У мяне, напэўна, толькі адно пытанне. А хто будзе адказваць за тую разруху, якая зараз адбылася ў палку? Тое, што рэформы неабходныя, гэта факт. Калі гэта на штось паўплывае. Давайте паразважаем. Глядзіце, мы ўжо сёння бачым, што учорашнія ваенныя, людзі, якія ў штабе, у форме сидзелі і што-то там разважалі цікава. Сёння гэта ўжо грамадскі рух, грамадзяне. А заўтра што будзе? Пад крылышка Светланы Георгіевны ў офіс. Я не супраць, шчыра, калі чалавек знойдзе сябе там і будзе працаваць, то, канешне, да перамогі разам. Але я нагадаю, што усе штабныя, я не памятаю, каб хтосьці выказваўся супраць, а менавіта пра што казалі, што мы не будзем супрацоўнічаць з офісам Светланы Георгіевны Ціханаўскай, і мы не хочам дапамогі ад байцоў, таму што мы не давяраем. Вось такая была штука ў штабе, і гэта ўплывала яшчэ і на байцоў. Зразумела, байцы ўсё ж таку малі сваё меркаванне, але тым не менш. Дык вось, зразумела, што калі я пабачу Кабанчука, я з ім паразмаўляю, гэтае пытанне задам. Я ні ў якім разе не супраць таго, што чалавек сябе шукае, але, цікава. Учора ваенны, сёння грамадзянін, заўтра ўжо палітык. Неяк дзіўна. Так, ладно, рэформам быць, але спадарства. Давайте вось яшчэ паразважаем на якую тэму, што колькі разоў былі праблемы і былі зашквар у палку імя Кастуся Каліноўскага. Я да чаго гэта ўсё веду? Калісьці, калі была рота, калі вось лепшыя беларусы, шчырыя, ехалі за перамогай ва ўкраіну, даць адпор ворагу з Расіі. І наступны момант гэта вызваленне Беларусі. Тады пачала фарміравацца беларуская рота, тады сфарміраваўся беларускі батальён імя Кастуся Каліноўскага. І што-то пайшло не так, калі мы абвясціліся палком. Дык вось, я памятаю, што да палка былі пытанні, тая ж самая Адэса, можа там яшчэ щось, зараз не буду гэта ўсё калупаць, можна, але давайте з цягам часу. Дык вось, а пытанне якое? Калі сфарміраваўся батальён Волат, ці былі да яго пытанні? І на мой погляд, у фармаце батальёна мы можам усё ж таку неяк працаваць. Не трэба ніякія палітычныя накірункі, не трэба, каб нейкі там раздор быў. Мы працуем, у нас ёсць камандзіры, нам дапамагае ГУР і ўсё. Вось, можа быць, я памыляюсь, можа ёсць нейкія пытанні менавіта да батальёна Волат. Дык вось, я да чаго? Калі ёсць нейкі труп, які мы спрабуем рэаніміраваць і не атрымоўваецца, то не прасцей ли зрабіць баявую адзінку, якая нідзе ніколі не зашкварвалась. Людзі туды траплялі, вось гэта быў естественны адбор ваяроў, яны туды траплялі праз баявыя. Прайшоў баявыя, вось так сталася, што мы пайшлі ў баявыя, да? Я ўжо распавядаў у іншых роліках. І хтосьці адмовіўся ад задачы, хтосьці не адмовіўся, і вось тыя, хто не адмовіўся, яны былі касцяком Волата. Дык вось, гэта естественны адбор менавіта ваяроў. Я не разумею, як такія асобы, як Хок, Рокаш, Капелан, хто гэта ўвогуле, хто гэта вось гэтыя людзі, і чаму яны адразу патрапілі ў штаб палка? Да, форму там апраналі, ваенныя. А я ж кажу, учора ваенныя, а заўтра ўжо нейкі грамадзянскі рух. Дык вось, гэта вазня, яна насамрэч вельмі надакучыла. Тут з-за мяжы, з Польшчы, да, тут герой Лахвіч вішчае. Але Лахвіч бачыць, як і астатнія беларусы з-за межы, што ў нас такое ўражанне, што два палка. Соцмерэжы ў нас ужо па две. Ведаеце, хочацца пажартаваць, што ў нас усяго па два, і там і два хаба, і два байсола, і два прэзідэнта, там і так далее, але не да жартаў. Дык вось, спадарства, пішыце, калі ласка, каментары, ці варта вось праводзіць гэтыя рэформы, і прычым тыя, хто нарэформілі гэта ўсё, да, тыя, хто вось гэта ўсё зрабілі, чамусьці яны ўжо сышлі.
да, некаторыя людзі. Хтосьці яшчэ застаўся, там нейкая дзелёжка, ўсё ж тако адбываецца, але разгребает усё гэтае лайно дядька. Шчыры чалавек, і вось ваўкалак, да, вось яны запісалі відэо, я замацую ў канцы. А насамрэч, для чаго гэта адбываецца? Каб не згубіць бренд, так а на халеру такі бренд, калі ён шкваріцца. Калі, ну, мы не можам нейкае там паразуменне. Не прасцей ли вось гэты естественны адбор військовы, сапраўдны праз баявыя, і зрабіць сапраўдны підроздзел? Ну, пішыце, паразважаем на гэтую тэму. Далей, што ў нас на павестцы дня? Адбыўся саміт, шчыра кажучы, я на яго не паехаў, таму што я не выязны. Я пакуль чакаю дакументы. Дарэчы, у мяне будзе зноўку пытанне да падпісантаў. Глядзіце, дакументы я атрымаю ў гэты аўторак. Каб мне патрапіць у ПКК альбо ў Волат, мне трэба выйсці з КР. Ваше меркаванне. Я ў любым выпадку зраблю так, як я думаю, але ўсё ж таку. Я бы хацеў сваім прыкладам паказаць, што нішто не згублена, што ёсць нейкія непаразуменні, але вось я паехаў на адпачынак, легалізаваўся і зноў вярнуўся туды, там, дзе мне утульна, там, дзе маё месца. Ну, як я лічу. Таму, калі ласка, падкажыце, ці заставацца ў КР і спрабаваць вось гэтую возню. Я, шчыра кажучы, за вось гэтую, што там адбывалася у Вільні, пака яшчэ моцна не разбіраўся. Можна толькі сказаць, што беларускі народ і дыктатура гэта вось что-то такое, што заўсёды побач. На жаль. Я ведаю, што Светлана Георгіевна не здымае сябе паўнамоцтва, будзе як лідар апазіцыі, што нейкія змены адбыліся, там Сахашчыка на Кабальчука змянілі і так далее. Ну, такое паверхнаснае. Калі разбяруся больш, я тады раскажу. Што яшчэ ведаў, там нейкі смешны хлопец у форме запрашае гэтых палітыкаў на вайну. Ну, чаму мне смешна, таму што сам у форме ходзіць, чаму не бярэш зброю, і ты ж ва Ўкраіне знаходзішся, ну, там, хапае месца, дзе ваяваць. Па-другое, ну, да, каго ты запрашаеш, што ты хочаш пачуць? Нейкі папулізм. Ну, да ладно, я ж кажу, я гэтай палітыкай, я не ўмею, як ёй карыстацца. Я кажу тое, што я думаю. І не заўсёды гэта падобаецца. Вось, таму што, давайте падытожым. Змены, калі яны пройдуць, як яно павінна быць, калі ўсё ж таку дядька впрёкся і ёсць дапамога хлапцоў, і я бачу, што шмат хто дапамагае, і гэтыя рэформы правядуць да таго, што, ну, насамрэч пачысцім не толькі штаб, а ўвогуле ПКК, таму што гэта павінна быць війсковая структура. Па-першае, не трэба забывацца, навошта туды людзі паехалі. Они потым папрыязджалі такія, а мы будзем у штабе сидзець. А там, калі разбірацца, гаспадарства, я ж кажу, я просто гэтым не займаўся, там і нейкія дзверы расейскія, там і нейкія, ну, за гэтымі людзьмі штабнымі, там нейкія яшчэ байкерскія слёты, що-то, ну, карацей, там, калі разбірацца, ого-го будзе. Так вось, ці варта, ну, на ваше меркаванне, ўсё ж таку будзем, раз ужо прыгліць, мы будзем, ўсё ж таку падчысцім гэтыя стайні, наколькі гэта атрымаецца. Ну, а калі не атрымаецца, ўсё ж таку моя прапанова хлапцам гэта аднавіць, узмацніць батальён Волат, таму што ён нідзе не быў зашквараны, туды траплялі лепшыя людзі. Людзі прайшлі, ну, як гэта, вось гэты адбор быў, ён естественны праз баявыя. Тобто хтосьці тады, ну, пасаромеўся ў першы бой пайсці. Назовём гэта так, яны адваліліся, але вось гэты касцяк ён застаўся. І камандзіры ў нас, як у іншых батальёнах, не буду ні на кого паказваць пальцам, але менавіта ў нашым батальёне камандзіры мяняліся толькі тады, калі камандзір сыходзіў да багоў. А гэта шмат аб чым кажа. Гаспадарства, у любым выпадку у нас усё атрымаецца. Я хочу нагадаць усім прыстасаванцам і прыкарытнікам, што калісьці быў такі 1917 год. І нават прыйшлі да сям'і манарха. Калі вы думаеце, што у вас атрымаецца сёння нассаць у вушы, а праз некалькі год, калі з'явіцца акенца магчымасцяў проста саскочыць, ці сказаць, вось у нас ёсць справаздача, калі прыйдуць людзі, яны ўжо прыйдуць не па справаздачу, яны прыйдуць за вамі. Нават без акенца магчымасцяў гэтыя людзі могуць прыйсці за вамі і папрасіць грошы на рэвалюцыю. Таму што нешта мы доўга
гэтую ваду ў стугне таўчэм. Другое, на што я заўсёды звяртаю ўвагу, гаспадарства, у нас ёсць салідарнасць, у нас ёсць кола асяроддзя адэкватных людзей, у кожнага, я ўпэўнены. І вось у маім асяроддзі лепшыя людзі, лепшыя беларусы, якія ў розных накірунках, творчасць, фінансаванне, падтрымка, вось гэтая салідарнасць, я яе адчуваю. Таму давайте проста што-небудзь рабіць, не звяртаючы ўвагу на офісы, кабінеты, палкі, там, да перамогі разам. Слава Украіне! Жыве Беларусь!